У суде можа вырашыцца і лёс памятнай шыльды ў гонар Ларысы Геніюш. Ваўкавыскія ўлады не дазволілі грамадскім актывістам урачыста азначыць стагоддзе нараджэння выбітнай паэткі і грамадскай дзеячкі. Перад імпрэзаю шыльда таемна знікла, пасля чаго знайшлася ў міліцыі. Ольга Кляўчаня. Вулицу перакрылі, навакольныя дамы абягаюць людзі ў форме. Жыхары вулицы Перамогі ў Ваўкавыску разводят руками в здзіўленні, але на камеру выказываться отмаўляются. Подойти по соседству, мы это не понимаем, что это произошло, и что интересно было. Были службы, райисполкоме, КГБ и сессии. Гэта грамадскія актывісты хацелі ў 100-гадовы юбілей Ларысы Геніюш усталяваць памятную шыльду на доме, у якім у фальварку Жлобаўцы нарадзілася паэтка, і які пазней перавезлі ў Ваўкавыск. Але літаральна перад пачаткам імпрэзы шыльду знялі міліцыянты. Яны сказалі, што прыйшоў загад намесніка старшыні райвыканкава некага Кашкевіча, які загадаў, быў пісьмовы, так, разабрацца, вось яны і разабраліся, знялі. Але ў райвыканкаме ад дачынення да авантуры адмаўляюцца і кажуць, што шыльду не ўзгаднілі з уладамі. Акрамя таго, супраць яе монтажу выступае адзін з сууладальнікаў дому. Для мяне было, напрыклад, навіна абсалютнейшая, што, значыць, гэту дошку там збіраюцца павесіць, ніхто там не глядзеў, дакументаў няма. Што будзе далей? Напэўна, будзе суд вырашаць. На якой падставе суд не тлумачаць, але відавочна, што Ларыса Геніюш усцяж не дае спакою цяперашнім уладам, як і раней савецкім. Апальная паэтка, эмігрантка, асуджаная на 25 гадоў лагераў. Яна так ніколі і не прыняла савецкага грамадзянства. І так дагэтуль не рэабілітаваная. Ось ёсць дзве Беларусі, і з гэтым чамусьці мы нічога не зможам парабіць. Я ўжо не разумею. 5 гадоў таму ў Зэльве, калі нас ганялі на могілках, просто мы прыйшлі да магілы, нас ганялі там міліцыянты па могілках. Я думаў, праз 5 гадоў на 100годдзя ўжо гэтага не будзе. Бачыце, 5 гадоў прайшло. Нягледзячы на перашкоды, цягам бліжэйшых 2 тыдняў у Беларусі і за мяжою грамадскія актывісты правядуць цэлы шэраг імпрэзаў, прысвечаных 100-гадоваму юбілею паэткі. Ольга Кляўчаня, Аб'ектыў.